Овечки мои, сёння я, як ваш верховный бог, объявляю день супокою после завершения долгой битвы за ураджай. Вядома, что под ураджаем маецца на ўвазе той добробыт и тыя люди, что были звернутые на нашу веру, бо их ересь и неверие могли стать погрозой нашего з вами існавання. Дык ушануйте ў молитвах вашего нябеснага кіраўніка, каб аднавіць нашыя сілы для далейшых здзяйсненняў на карысць усяго чалавецтва. Таму я хочу у вас зноўку запытацца, ці вы гатовыя да тотальнага ўзнясення малітваў у маю славу? Божухна, да ты казачны прышчырак. Мне вельмі шкада цябе, бо жыць з датэрфіраваным мозгам хіба цяжкавата. Усё ж не кожны дзень людзі стаюцца князямі Мышкінамі альбо Богам і кіруюць пластмасавай гвардыяй. Ты, фюрер казачнага сусвету, сходзіў бы маршам да навінак. Свечку паставіў за здароўе. А, гэта зноўку ты? Ну так, твоя праўда. Чараўнік з мяне апынуўся пасрэдна. Але ў сваім пазнанні я адштурхнуўся ад матэрыяльных мыліц, бо зразумеў, што толькі моя самасць можа вызначаць боскую прыроду фізычнага сусвету. Глыбока. Да ты, браце, дурачок, відно. Ад вас і нічога не ўтоіш. Можа быць, я і не Бог, але я жыццядайнае сонца сваіх паслядоўнікаў. Таму ты зараз будзеш выбачацца за свае грубасці. Гарадавыя сонца, узяць яе. Такім чынам, з зямлі Ляхіч было атрымана 800 пунктаў веры за кошт 25 чалавечых ахвярапрынашэнняў. Сёння ж мы зможам падвысіць гэтую квоту на 26 чалавечых ахвярапрынашэнняў, тым самым падвысіўшы прыбытак веры на 32 адзінкі, што дазволіць нам выклікаць шторм на Візбарыйскую выспу і працягнуць далейшую экспансію. Цяпер павернемся да важных навінаў. Наш рагаты скот перамог карантанійскую язву. На заводах мы абнавілі колер сцен і пасадзілі новыя клумбы. Вітаю вас, шаноўны інтэрнэт-прыгоднікі. Магу меркаваць, што вы так ці інакш сутыкаліся з гульнямі, якія прынята называць сімулятарамі Бога, ці як мінімум чулі о них. Але ці ніколі вы не задумляліся над тым, а якога Бога ці багоў яны сімулююць? А можа, калісьці задаваліся пытаннямі аб тым, якім чынам гэтыя багі сімулююцца ў лічбавых інтэрактыўных прасторах? Калі вы глядзелі маё папярэдняе відэа, то можаце ўжо пабудаваць першасную гіпотэзу аб тым, што на вобраз багоў сімулюемых уплывае тое, як гульнявая сфера цалкам разумее феномен чараў як боскіх магчымасцяў ці праяўленняў. Але тады заканамерна можа ўзнікнуць пытанне ў сувязі з пазамінулым відэа, а ці магчымы тады хрысціянскія сімулятары Бога? Каб адказаць на ўсе гэтыя пытанні ў межах дадзенага відэа, мы паспрабуем выявіць агульныя патэрны ў адлюстраванні феноменаў рэлігіі і багоў у большасці прадстаўнікоў жанру сімулятар Бога, а пасля вызначыць іх залежнасць ад адлюстравання боскіх здольнасцяў як асноўных механікаў гэтых гульняў. Ну і якасці бонуса выбудуем гіпотэзу, чаму ніводны сімулятараў Бога не стаў значнай крыніцай рэлігійнага досведу для рэспандэнтаў майго даследавання 2022-2023 гадоў. Следам зазначым, чаму пад гэты стандарт дрэнна ўпісваецца хрысціянскае тэалагічнае апісанне Бога, што пры спробе стварыць хрысціянскі год 7 ці прыводзіць нас да стварэння гульняў, непрымальных да саміх вернікаў, ці да нуднай крынжаціны. Таму рыхтуйце прысмакі і напоі да спажывання. А з вамі я, Сашка Смоуш. І мы пачынаем.
Для таго, каб не губляцца далей у апавяданні, коротенька вам нагадаю тое, да чаго мы прыйшлі ў межах папярэдняга відэа. А там мы на падставе аналізу даволі шырокага лісту гульняў фэнтэзі з прысутнай там магіяй прыйшлі да высновы, што менавіта механікі магіі, з'яўляючыся адной з цаглінак фундаменту гэтых гульняў, у шмат чым дэтэрмінуюць тое, як гульнявыя сусветы пабудаваны і уладкаваны. Адпаведна, менавіта апісанне магіі і яе ўбудаванасць у сусвет гульні дэтэрмінуюць тое, як функцыянуюць у гульнявых сусветах багі і ушаноўваючыя іх інстытуты. Апісанне магіі, як памятаем, у гульнях звязана не толькі з лічбавым механічным імператывам, але яшчэ з інтэлектуальным асяроддзем канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, у межах якога магія была выціснута па-за межы рэлігійнага дыскурса і стала не самым этычным інструментам. Калі вы ўсё гэта амінулі, настойліва рэкамендую паглядзець тое відэа. Што датычыць сённяшняй тэмы, мы там прыгадалі, што багі ў тых гульнях ілюструюцца даволі часта ці як псіхафеномены, ці як абагаўлённыя істоты і феномены, ці як больш старэйшыя эманацыі. Пры гэтым тэалагічныя сістэмы, якія іх апісваюць, вельмі часта зводзяцца ці да непасрэдна ўспрымаючых і даволі часта навуковых, але з-за гэтага і вельмі абмежаваных у апісальнай здольнасці натуртэалогіяў. Ці пры немагчымасці займацца навуковай натуртэалогіяй спекулятыўных рэлігійных філасофіяў, сцвярджаючых веру ў абстрактныя паняцці. І як схема напрыканцы таго відэа паказала, богі сапраўды прадстаўлены ці як пасіўныя усепранікаючыя субстраты, ці як істоты, якія сцвярджаюць сваю боскасць за кошт карыстання гэтым субстратам. Тым самым не так важна, ці яны эманацыі, ці абагаўлённыя эмоцыі, ці проста падмануўшыя ўсіх смяротныя. У большасці выпадкаў багі сузірайма і ідэнтыфікуемыя як багі істоты – гэта чараўнікі, якія адрозніваюцца ад смяротных і калдуноў толькі формай існавання і месцам у анталагічнай іерархіі сусвету. Пры гэтым, у шэрагу выпадкаў такі статус можа здабывацца і самімі смяротнымі, ці сацыяльна праз самапрадстаўленне і самарэпрэзентацыю, ці фактычна праз псіхаэмацыйны фактар, то бок за кошт веры і эмоцыяў вернікаў, і фактычна дзейсна упадабненне багам. З-за гэтага можна меркаваць тое, што гульні тыя адлюструюць багоў даволі антропацэнтрычна, як падобных да людзей суб'ектаў з усімі хібамі і недарэчнасцямі з далёка ідучымі наступствамі. І гэта даволі важна і для сімулятараў бога, бо яны ідуць літаральна тымі самымі патэрнамі. Для ілюстрацыі гэтага мы пройдземся па ўсім гульням, якія так ці інакш адпавядаюць гэтаму паняццю ў маім разуменні. То бок тыя гульні, дзе мы прымаем кіраванне менавіта што богам з тымі ці іншымі магчымасцямі, а не проста пазіцыю гульца з выглядам зверху і, як некаторы адзначаюць, з апасродкаваным кіраваннем. Інакш трэба было бы да Годсіма прылічыць нейкага данжн-кіпера і Мэджэсці і адначасова выкрэсліць Black and White 2. Пры гэтым крытэр кіравання зверху намі, прынамсі, у гэтай частцы відэа будзе выконвацца, каб не змешваць далей апісваемыя гульні з адвенчурамі і РПГшкамі, дзе мы гуляем за смяротных багоў. Напрыклад, як бог вайны, які мы разглядзелі ў мінулым відэа магіі. Да гэтага відэа мною была таксама падрыхтавана асобная таблічка, у якой інфармацыя аб усіх разглядаемых мною сімулятарах бога была прасумавана і адсартаваная па параўноўваемым паміж сабой катэгорыям. Разам з ёй ідзе таксама апісальны тэкст, які ўвесь змест гэтай таблічцы разжоўвае. Саму таблічку з тэкстам, калі вы захочаце больш падрабязна азнаёміцца, я апублікую на сваім патрыёне і зраблю даступнай ад узроўня малы балівог. Таму падпісвайцеся. Тут жа я вас ёй душыць не буду і перайду адразу да апісання саміх гульня-утрымліваючых прадуктаў. Калі вы ж не хочаце душыцца і маім вусным пераказам асноўных момантаў у кожнай гульне, зараз на экране будзе тайм-кодзік, па якому вы зможаце перайсці да агульных вынікаў па ўсім гульням. Так што давайце, вы пераходзьце, а я пакуль пачакаю. Што? Не пераходзіце?
Ну блін, я вас, дзяўчаты і хлопцы, люблю. Таму будем пачынаць. І так, першай гульнёй, якая сфармавала рамкі таго, што трэба разумець пад сімулятарамі Бога, з'яўляўся праект, звязаны з Пецей Муліньё, а менавіта Старык Популюс 1. Сама гульня ў сваім наратыве амаль нічога не кажа аб тым, як яе сусвет уладкаваны, але на падставе наяўных дадзеных сістэма ўяўляецца як неплатанічны натуралізм. Прынамсі бы менавіта такая сістэма легалізоўвала ілюстрацыю веры не проста як маркера прыналежнасці да нейкага бога, але яшчэ і як анталагізуючага рэсурса бога, які выкарыстоўваецца апошнім як мана да тэрафармавання. Хаця тым магчымасці бога і не абмяжоўваюць, бо ён можа даваць фокус каманды сваім вернікам, ну і займацца паляпшэннем баявых юнітаў. Пры гэтым гулец тут не адзіны бог, ён канкуруе з іншым богам і яго вернікамі, з-за чаго бог для гэтай гульні магутная, але абмежаваная ад вернікаў істота. Абмежаваная, бо менавіта ад них залежыць тое, што бог можа, та і само існаванне бога ў тым ліку, з-за чаго багі тут даволі канфліктныя сутнасці. Літаральна тая самая формула характэрна і для наступнай частцы Популюс. Але на падставе некаторых сінематыкаў і агулам інтэграцыя святаапавядання ў кантэкст антычнай Грэцыі, сувязь з платанізмам выбудоўваецца яшчэ больш. Гулец тут ці герой ці паўбог, які павінен абрынуць манархію Зеўса, які тут не абсалютны пачатак, а, верагодна, эманацыя ад нейкага больш старажытнага бога, які адказны за стварэнне сусвету. А самі канфлікты вернікаў сузіраюцца ў платонаўскім наднябёсным тэатры, за чаго багі тут такія ж самыя абмежаваныя веры вернікаў магутныя істоты, але ўжо з больш канкрэтнай прыродай, а менавіта істоты, што знаходзіцца на больш высокім месцы ў анталагічнай іерархіі сусвету. Карціна ў трэцім Популюсе, ці Популюс пачатак, удакладняе сусвет гэтай франшызы тым, што паказвае перад гісторыю багоў, якія спачатку з'яўляліся шаманкамі, матрыярхамі, то бок магамі, якія акумулявалі ў сябе магічныя здольнасці за кошт веры людзёў. Але паступовае змаганне за сэрцы поўнае веры і сваё існаванне з жыхарамі іншых плямёнаў і нават планет прыводзіць нашу шаманку да апафеозу, узнясенню на новы анталагічны ўзровень. Забаўным уяўляецца тое, што ў гэтай гульне вы маеце права непасрэднага кіравання вернікамі і іх забудовай. Гэтую з'яву мы будзем называць эртасізацыя, то бок пераход геймплея ад патэрна бога уладкуючага прастору за веру да бога-палкаводца. Далей, абмяркоўваючы год Сімы, нельга не прыгадаць серыю гульняў чорная і белая, якія шмат у чым ідуць лекалам Популюсаў. Ну, тое і не дзіўна, Пеця і тут сваю руку прыклаў. Таму і гульні гэтыя таксама базуюцца на сусвеце, які гіпатэтычна можна апісаць як неплатанічны натуралізм, дзе вера і маркер прыналежнасці да бога і рэсурс-анталагізатар, прадукуемы вернікамі. Адрозніваюцца яны ступенню апасрадкаванасці кіраваннем, бо калі ў першай чорна і белай мы непасрэдна кіруем толькі тытанам, нават больш мы яго выхоўваем, ну і забудовай займаемся і мікраменеджментам праз інтэракцыю з рознымі аб'ектамі, то ў другой гульне серыі мы ўжо можам і самімі вернікамі-ваярамі кіраваць як правадыр цывілізацыі. Багі ў гэтай серыі, адпаведна, уяўляюцца таксама канфліктнымі, бо іх з'яўленне ці ўкід звонку звязваецца менавіта з першым малітоўным зваротам і рукою нейкай звышыстоты. І сіла багоў звязваецца не толькі з колькасцю вернікаў, але яшчэ і з іх геаграфічным арэалам рассялення. Прытым, гульні яшчэ акцэнтуюць увагу на тым, што багі могуць быць амаральнымі праз ілюстрацыю следавання шляху ці дзеда на хмарцы ці тлустага чарта. Яшчэ адзін праект, да якога Пеця прыклаў сваю руку, з'яўляецца гульня Годус. Яна таксама нам ілюструе сістэму з натуралістычным неаплатанізмам, дзе вера і маркер і анталагізуючы рэсурс, які прадукуецца праўдабудынкамі.
У адрозненне ад чорнага і белага тут багі зноў могуць тэрафармаваць і не могуць у непасрэдны кантроль над вернікамі, але могуць у інтэракцыю з аб'ектамі на мапе. І ў гульні як бы маецца на ўвазе наяўнасць іншых багоў, але з-за недаробленасці праекту мы пакуль што там адзіны бог, якога таксама малітоўна выклікалі, што робіць нас залежнымі на ўзроўні існавання ад веры вернікаў. Паралельны праект God of Wars адрозніваўся ад свайго айца тэхнічна. Вера цяпер не толькі прадукавалася вернікамі ў будынках, але яшчэ і адшуквалася на мапе, а сам гулец атрымліваў непасрэднае кіраванне вернікамі-ваярамі. Тым самым у гэтай гульне канфліктная прырода багоў яшчэ больш падкрэслівалася праз канфлікт багоў з іншымі багамі і іх вернікамі. На гэтым з гульнямі Пеці Муліньё і гульнямі залежных ад яго ідэяў мы пакуль што скончым і перайдзем да праектаў незалежных ад яго асобы. Адным з них з'яўляецца універсім. Сусвет якой з'яўляецца унікальным, бо адзіна ілюструе пляскаты натуралізм ці непасрэдны фізікалізм, бо богам тут з'яўляецца не нейкая вышэйшая істота, а літаральна абагаўлённая штучная звышістота праграма, створаная суперкамп'ютарамі для гадавання біякорму ў выглядзе нам падначаленых наггетсаў. Наггетсаў не іранічна. Таму і іншых багоў тут няма, гэта будуць ці забабоны, ці іншыя машыны. Механістычна гэтая гульня ілюструе веру як маркер прыналежнасці, а таксама як фактар, які ўплывае на рэгенерацыю так званых поінтаў творцы, якія неабходныя для ажыццяўлення шэрагу дзеяў магічнага характару. Пры гэтым гулец-бог можа таксама непасрэдна займацца мікраменеджментам, будаўніцтвам і ўзаемадзейнічаць з асобнымі аб'ектамі, хаця непасрэдна кіраваць вернікамі мы не можам, максімум толькі ўзяць за шкірку. Але ад апошніх мы залежны, бо пакуль яны існуюць, існуем і мы. І менавіта іх папуляцыя вызначае геаграфічны абшар нашай дзейнасці. Пры ўсім тым, яны самі апынаюцца з цягам развіцця тэхналогіяў усё менш залежнымі ад нас і нашых спэлаў, апынаючыся незалежнай экасістэмай. Гэты матыў неабходнасці багоў і рэлігіі як фактар існавання цывілізацыі і яе выжывання, але паступовай утраты дзетаводчай функцыі з цягам развіцця тэхналогіяў будзе сустракацца ў шэрагу іншых гульняў і не толькі сімулятараў бога, але і ў сацыяльных сімулятарах, аб якіх мы яшчэ паразмаўляем іншым разам. Тым не менш, бог як рухавік прагрэсу прысутнічае і ў гульне Rise to Ruins. Толькі тут мы зноў вяртаемся да гіпатэтычнага натуралістычнага неаплатанізму, дзе вера ўжо анталагічны субстрат, які прадукуецца як рэсурс вернікамі ў выглядзе маны. І хаця па геймплею мы хутчэй выступоўваем літаральна як непасрэдны кіраўнік паселішчам, які нават не канкуруе з іншымі багамі, бо іх існаванне толькі маецца на ўвазе, наш статус падкрэслена боскі. Але ўжо ў класічным для гэтага жанру гульняў сэнсе. Вышэйшая па іерархіі істота, магутнасць і існаванне якой вызначаецца вернікамі. Далей абмяркуем гульні, якія ў сваёй гульнявой формуле далей за астатніх адышлі ад муліньёўскай формулы. Адной з них з'яўляецца From Dust, якая апавядае аб бозе як феномене калектыўнай памяці племені, які быў трансцэндэнтаваны, за чаго бог і можа займацца тэраформінгам у прасторах, якія з'яўляюцца хутчэй прасторамі міфа і калектыўнай ідэнтычнасці вернікаў, якіх бог праводзіць праз розныя лакацыі, забяспечваючы і іх выжыванне, хаця непасрэдна імі кіраваць не можа. І сваё уласнае існаванне. Бо вера тут анталагізатар быцця бога. Далей трэба звярнуць увагу на серыю гульняў Реус. Яны хаця і вельмі простенькія, але цікавыя тым, што яны ілюструюць багоў як тытанаў дэміургаў, што ілюструюць першасныя матэрыяльныя стыхіі, дзякуючы якім сусвет і уладкоўваецца. Гулец, маючы пад кіраваннем 3 тытанаў, тэрафармуе зямлю, ствараючы людзям умовы для існавання, каб тыя не паўставалі супраць нас і не даводзілі актуальную экасістэму да калапсу, а значыць і планету, маці прымардыялу да смерці, раўна як і нас.
І так, непасрэднага кантролю над людзьмі гулец не мае, максімум над інфраструктурай, што будзе дазваляць нам лепей задавальняць іх патрэбы для атрымання поінтаў эонаў, за якія мы зможам далей тэрафармаваць зямлю. Наступнай гульнёй будзе Крэст, якая ілюструе Бога, хутчэй як існуючую ад людзёў, што ў сваёй веры анталагізуюць яе быццё, сістэму нормаў і паводзінаў. То бок як набор скрыптоў, які задае фокус каманды, якім следуе племя і тым самым выжывае. Калі набор фокус камандаў падабраны кепскі, то і Бог, то бок мы не вытрымліваем канкурэнцыі і разам з племенем паміраем. Самі ж распрацоўшчыкі казалі, што для них Бог ці рэлігія – гэта мова праграмавання. Яшчэ аднім цікавым прыкладам гульняў не муліньёўскай формулы з'яўляецца гульня «Бог супраць машынаў». Мы наогул нічога не ведаем аб будове сусвета і сутнасці Бога. Адзінае, што мы ведаем, што Бог з'яўляецца абмежаваным нейкай энергіяй, якая самарэгенеруецца, і выкарыстоўвае яе для знішчэння машынаў, што нішчыць на планеце экасістэму. Навошта Богу ратаваць экасістэму ад машынаў, не зусім разумела, акрамя факта таго, што ад яе існавання залежыць і яго існаванне. І хаця з іншымі багамі мы не канкуруем, хаця іх існаванне не адмаўляецца, але мы іх не сустракаем у працэсе гульні, мы, як даволі канфліктны Бог, выкарыстоўваем разбуральныя здольнасці для непасрэднага нішчэння машынаў. Асобна прыгадаем яшчэ такую гульню, як Day7, якая з'яўляецца сімулятарам Бога VR. І хаця яна дае пабыць Богам у плаці, але яна паўтарае муліньёўскую геймплейную формулу, не дадаючы да яе нічога наратыўнага. Мы нічога не ведаем аб будове сусвету, акрамя залежнасці нас як Бога ад веры вернікаў і адсутнасці іншых багоў для канкурэнцыі, хаця быццё апошніх не абвяргаецца. Існуюць таксама і некаторыя мабільныя сімулятары Бога, напрыклад, кішэнны Бог ці Богапалец, але уратуйце мяне, але мне іх аналізаваць западло, бо першая літаральна зводзіцца да тамагочы з квестамі, а другая максімальна спрошчаная версія ройсаў. Здаецца, мы з гэтым скончылі. А што па выніку мы маем? А па выніку можна казаць аб тым, што гульні гэтыя базуюцца на гіпотэзе адносна быцця Богам, якая гейміфікуецца і рацыянальна афармляецца ў лічбавай прасторы. Гэтая гіпотэза збольшага прадстаўлена так званай формулай Муліньё, якая ілюструе багоў як магутных істотаў, але з абмежаваным функцыяналам і, што важнее, залежных ад вернікаў і іх веры, якая уяўляецца літаральна манай. З-за гэтага функцыянал Бога даволі часта зводзіцца да інструментальнага чараўніка, лаяльнасць якому, а не шчырая вера, забяспечвае выжыванне і далейшы поспех папуляцыі. Своеасаблівы бартар: вы мне веру, я вам дабрабыт. З цягам часу і развіцця тэхналогіяў неабходнасць у гэтым чараўніку можа стаць менш, але ніколі канчаткова не знікае. Пры гэтым усім, што за чараўнік, якая сутнасць яго вучэння і гэтак далей, вельмі часта не абмяркоўваецца, з-за чаго вынікі робяцца даволі ўскосна. Бог таму і апынаецца пазнавальным толькі падзеям і праявам, якія сузіраем і прадукуем мы як гулец, з-за чаго яны і не заўсёды добрыя, што добра адлюстравана ў чорнае і белае. У той момант, як яго сутнасць прадмет гіпотэзаў і спекуляцыяў, хаця бясспрэчным з'яўляецца яго датычнасць да феномена калектыўнага несвядомага. З усяго гэтага Бог праяўляецца часцей за ўсё як даволі канфліктная істота, што літаральна вядзе барацьбу за сваё выжыванне. І ступень гэтай канфліктнасці і агрэсіўнасці залежыць не толькі ад ступені залежнасці Бога ад вернікаў і іх веры, але яшчэ і ад таго, наколькі сам Бог можа непасрэдна кіраваць вернікамі. За чаго вобразы маюць варыятыўнасць паміж двумя архетыпамі: магічны ландшафтны дызайнер і містычны военачальнік.
Праўда, асобныя гульні, хаця і не моцна выходзіць за два гэтыя архетыпы на ўзроўню геймплею, але могуць дастаткова радыкальна выходзіць за межы неартыкуляванага натуралістычнага неаплатанізму на наратыўным узроўні. Пры гэтым часцей за ўсё гэтыя ўзрушэнні адбываюцца ў бок плоскага натуралізму, будь то бог мова Крэста, бог праграмы ва універсіме, ці бог калектыўная памяць Фромдаста, ці наогул тытаны сілы прыроды з Рэлсаў. І тут хацелася бы сфармаваць гіпатэтычны адказ на пытанне, а чаму рэспандэнты не называлі ў якасці крыніцы рэлігійнага досведу і рэлігійных уяўленняў сваіх сімулятары бога наогул. Можна было бы, канешне, спісаць усё на нішавы жанру, але думаецца мне, што той аргумент хутчэй не на карысць гэтых гульняў, і ён з'яўляецца тут другасным. Таму мяркую, што прычына хутчэй у тым, што гэтыя гульні даюць досвед не асабліва унікальны. Досвед быцця богам літаральна зводзіцца да досведу мага з кіруючымі паўнамоцтвамі. За гэтага, дарэчы, і існуюць калізіі, калі людзі спрабуюць вызначыць год сім па геймплею выключна, не ўлічваючы наратыўнай метапазіцыі. А за таямніцы існасці і наяўнасці магчымасці рабіць высновы аб багах толькі ўскосна, гэтыя гульні апынаюцца малаінфарматыўнымі нават на фоне дэфолтных стратэгіяў і сацыяльных сімулятараў, некаторыя з якіх усё ж такі ў маім даследаванні называліся крыніцай рэлігійнага досведу. То бок, год сіма як гульні-то цікавыя, але як крыніца інфармацыі аб рэлігійным і, адпаведна, як крыніца досведу нумінознага, яны, так сябе. Чаму? Менавіта за малаінфарматыўнасці. А містычна-дзейснае пазнанне занадта рацыяналізаванае, бо зводзіцца да даволі прамалінейных механікаў, не даючых паўнавартаснай варыятыўнасці быцця богам. Таму, думаецца мне, гэта ўсё з'яўляецца адным вялікім адказам на пытанне таго, чаму хрысціянскі сімулятар бога на ўзроўні тэорыі з'яўляецца кепскай ідэяй. Але гэты адказ не адзіны. І зараз я вам тое прадэманструю. І так, каб зразумець, чаму для хрысціянаў сама канцэпцыя сімулятара бога з'яўляецца праблематычнай, зраблю невялічкі экскурс у тое, як хрысціянская тэалогія, прынамсі ў яе праваслаўным выглядзе, уяўляе бога. Не буду душыць тонкасцямі той жа хрысталогіі, бо разуменне розніцы паміж адзінасутнасцю і падобасутнасцю тут не асабліва патрэбнае. Так, можа быць толькі трошачкі. Агулам, калі мы разважаем аб бозе, трэба заўсёды адрозніваць паміж сабой катафатычныя і апафатычныя рысы бога. Катафатычныя — гэта тыя рысы, якія мы ведаем па дзеям бога і яго праявам у нашым сусвеце, пачынаючы ад цудаў і скончваючы увасабленнем Ісуса Хрыста. Катафатычных рысаў звычайна даволі шмат, бо яны ўяўляюцца эпітэтамі, якімі апісваюцца самаадкрыцці бога сусвету. Але мы абмяжуемся наступным спісам катафатычных рысаў. А менавіта адзінасць, першапачатковасць, суб'ектнасць, то бок здольнасць быць вольным і незалежным актарам, адказным за сваім дзеі, усемагутнасць, у тым ліку і здольнасць самаабмежаваць сябе, а таксама усяведанне і вынікаючая з гэтага абсалютная упэўненасць, святасць, маральнасць, то бок бог апрыёры добры і не можа быць злым, як і яго дзеі, і праўдзівасць, то бок незвадзімасць да ілюзій. Апафатычныя рысы — гэта рысы, якія тычацца самой непазнавальнай сутнасці бога, а за гэта даволі часта выказваюцца ў катэгорыях адмаўлення і ці надвышайшасці. Іх звычайна таксама можа быць даволі шмат, бо яны ў сутнасці сваёй паэтычны. Але можна адзначыць наступны базавы набор гэтых рысаў. Нестворанасць, бог не з'яўляецца стварэннем і, як следства, надбыційнасць, не з'яўляецца быццём і небыццём, ён існуе па-за межамі гэтых катэгорыяў. Далей, беспачатковасць, бог не мае пачатку і, як следства, пазачасовасць і надчасовасць. У тую ж капелку яго надпрасторавасць і неканечнасць, з якіх лагічнай рысай з'яўляецца
незвадзімасць да рэчываў, што ілюструе яго прастату. Прыгадаць варта таксама нязменнасць, і як следства Бог не можа быць вымушаны. Ну і важнымі рысамі з'яўляецца яго непазнавальнасць і, як следства, неапісуемасць і невымаўленасць. То бок, на падставе ўсіх гэтых рысаў мы маем папярэднюючага ўсяму Бога, які пераўзыходзіць усе катэгорыі стварэння па прычыне існавання ў іншым модусе, за чаго ён з'яўляецца непазнавальным па сутнасці. Пры гэтым, на падставе яго самаабмяжоўваючых праяваў мы можам сцвердзіць тое, што ён з'яўляецца суб'ектам, Богам асобай, якая дзейнічае, выходзячы за сваіх задумаў, якія з'яўляюцца апрыёры святымі, маральнымі і добрымі па адношанню да стварэння як галоўнага аб'екта ўсіх яго дзеяў, то бок аб'екта яго любві. Пры гэтым для хрысціянства важным з'яўляецца таксама трыядалогія, хрысталогія і пнеўматалогія, бо менавіта на падставы гэтых раздзелаў багаслоўя выводзіцца, што Бог усё роўна мае адну сутнасць, адну волю і адно дзеянне ці энергію. Іншыя выпадкі, калі Бог яўна з'яўляўся людзям, куш палаючы, хмарка над мігруючымі яўрэямі, 3 анёл у Абрагама з'яўляліся так званымі тэафаніямі, у межах якіх з'яўляўся толькі вобраз, але увасабленне не адбывалася, бо іншая прырода не апыналася часткай асабістасці, то бок не апыналася часткай постасі. А гэта значыць, што той жа Ісус Христос як бы адзін суб'ект, які дзейнічае ад імя чалавечнасці і ад імя боскасці адначасова. Махаў рукой як чалавек, цуд здзяйсняў як Бог. А яшчэ ўявіце, што боскасць рэалізуецца ў 2 другіх постасях, з якімі Ісус мае так-то адну дзею агульную. Зламаліся ўжо, так? А ўявіце цяпер тое, як гэта адлюстраваць у геймплею. Ці цікава хаця б абгуляць у наратыве, бо крок улева, крок управа і ўсё, ты трапіў у ерась. Нават калі гэта проста няўдалая метафора. Несторый са сваёй хрыстародзіцай быў даволі добрым прыкладам некалькі стагоддзяў таму. Ну ладно, гэту багаслоўскую матрошку можна і прыпусціць, але так ці інакш у нас застаюцца даволі жорсткія катафатычныя прадпісанні да таго, якім павінен быць Ісус ці Бог агулам, а таксама катафатычныя абмежавальнікі, якія не дадуць фантазіі разгуляцца і адлюстраваць Бога неяк па-іншаму. А тое, як мы памятаем з майго відэа па праваслаўным гульням, адна вялікая праблема, следствам якой з'яўляецца ці стварэнне квазіхрысціянскіх гульняў, што выклікаюць у веруноў бугурт, ці стварэнне нікому не патрэбных, не веруючым ні гульцам, тэхналогіяў механістычнага запамінання. Напрыклад, існавалі некаторыя сімулятары Бога, якія як бы натхняліся хрысціянствам, але прапаноўвалі гульні аб барацьбе абстрактнага Бога абстрактнаму сатане, што хутчэй аддае моцна зараастрыйскім і маніхейскім дуалізмам, якія вельмі моцна любіць наш Сангеліч Дугін. Да них можна прылічыць «Нябёсы і пекла» 2003 году, дзе мы прапаведнікамі спрабуем пераманіць батол на наш бок, а таксама вельмі старую японскую «Актрейзер», дзе мы, умацоўваючыся верай вернікаў, спрабуем узяць рэванш у мясцовага сатаны, пры гэтым выконваючы квесты тых самых вернікаў. Не так даўнеча ў гэтай японскай гульнюшкі, спалучаючы элементы стратэгіі і 2D РПГшкі, нават рэмейк выходзіў, але наратыўна яна не самая хрысціянская гульня. Ёсць прыкладна такога ж самага натхнённага хрысціянствам вайбу і аналагі SimCity, як, напрыклад, старенькі Afterlife, дзе мы будуем рай і пекла як гарады падкантрольнай юрысдыкцыі нашага начальніка, то бок Бога. Але той хутчэй камедыя, хіханькі-хаханькі пра быт анёла. У тую ж катэгорыю можна закінуць і гульню Месіі, дзе нас, анёла Бобу, Бог закідвае ў сусвет будучыні, каб мы праз усяленне ў людзёў збавілі сусвет ад сатаны. Прытым не самым гуманным чынам,
бо гульня ўяўляецца забаўным шутарам, дзе мы, як мікракупідончык, павінны знайсці сябе сасуд салдата, каб учыняць справядлівасць. Як і ў гульне правасуддзе дзень анёла Бога, мы таксама па загаду вярхоўнага папашы выносім рашэнне адносна душаў памёршых людзёў. То бок свае асаблівы Papers, Please, толькі максімальна прымітыўны і для мабілак. Але ўсё тое хутчэй сімулятары падначаленага анёла. Асобна можна было бы прыгадаць гульню, дзе мы гуляемся за выдуманага паслядоўніка сучасніка Ісуса Хрыста, Ты запавет 2D, якая нават на ўзроўні апісання папярэджвае, што яна не бога натхнённы тэкст, а толькі спроба перакласці пісанне ў інтэрактыўную форму пры максімальных спробах захаваць літаральныя сэнсы, хаця тое на 100% не з'яўляецца магчымым. Прытым яна з'яўляецца рэмейкам больш старенькай 3D-версіі той жа самай гульні, якая ў сваю чаргу пазіцыянавалася як хрысціянскі хардтайм. Толькі 2D-версія мае больш агульнага з хардтаймам, чым старая 3D-версія. Але ладно, у чым сутнасць праекта? Калі цяжкі час, як я сказаў, быў а-ля РПГшкай пра выжыванне на зоне і па-за яе, то тут мы гуляемся за вучня Ісуса, які спрабуе не проста выжыць у антычным сусвеце, але і распаўсюдзіць вучэнне Хрыста максімальна эфектыўна. Тым самым вы самі для сябе як бы пішаце Евангелие, але варыятыўнасць гэтага Евангелия дасягае такой ступені, што Ісус можа стаць чорнай жанчынай. Ёсць нешта, што ў большай ступені абапіраецца на хрысціянства, але не на яго вайб. Ё гульня «Паўстанне Вавілона», дзе гулец прымае ролю старазапаветнага Яхва, каб фігачыць маланкай вавіланян і не даць ім дабудаваць тую самую вежу з вокладкі альбома Аксімірона. Ну, не толькі маланкай, ё розныя спэлы, але таксама не вельмі гуманныя. Ё гульня «Бандазбаўцы», дзе мы прымаем ролю укрыжаванага Ісуса, які спрабуе ў нейкім аналаге Шылола, які названы чысцечай, дамовіцца з айцом у выглядзе голуба, то бок тут айцец і дух святы адзін персанаж, дараваць чалавецтву правіны. Паралельна з тым ён спрабуе выбрацца з гэтага Шылола ці чысцечай, атрымліваючы дапамогу ад Стэна, то бок сатаны, а таксама айчыма і мамы, Багародзіцы. Ну, то бок бачыце, гульні гэты ці кудысьці далёка адыходзяць ад хрысціянства, захоўваючы ад яго толькі гэты вайбік, а часам і жартуюць нават над гэтым вайбікам. А калі не адыходзіць, то даюць нам даволі прымітыўны геймплей, які часам можа выклікаць нават пытанне ў саміх вернікаў. Тым не менш, 2026 год стаў пладавітым на сімулятар Ісуса, бо як мінімум іх выйшла 2. Даўгабод, якога я чакаў шмат, так званы «Я Ісус Христос», і проста сімулятар Ісуса. Абодва ўяўляюць сабой інтэрактыўны пераказ новага запавету ад першага твару, ну то бок ад твару самога Ісуса. Тым самым яны бліжэй да тых самых адвенчур і РПГшак, якія мы выключылі з аналізу крыху раней, што даволі красамоўным з'яўляецца. Чаму? Абмяркуем крышачку пазней. Але, вяртаючыся да нашых Ісусаў, другая гульня з гэтых двух сімулятараў саступае па якасці першай у некалькі разоў, ды ў ступені той жа інтэрактыўнасці таксама. Пры гэтым цуды там хутчэй эпізадычныя івенты, прырода якіх не расчыняюцца, чым нейкая магія, што як бы па-хрысціянску, але сама гульня ад такой строгасці лепей не апынаецца. А вось першая, якую, дарэчы, зрабілі палякі, будзе цікавее. Яна трошачкі якасней, але і там сваіх прышпілаў хапае. Сэнс у тым, што гульня пазіцыянуе сябе як РПГ ў адчыненым сусвеце, але варыятыўнасці праходжання там амаль няма. Мы не можам не рабіць таго, што рабіў Ісус, і адпаведна не можам рабіць таго, што Ісус не рабіў. Максімум можам ці нешта зафакапіць, ці нешта амінуць, бо некаторыя падзеі перанесены ў сайт-квесты. Аля там лікаванне патрабуючых, выгнанне дэманаў з людзёў, чытанне пропавесцяў і загадкі ад фарысеяў, на якія адкажа нават школьнік. А яшчэ гульня саромеецца свайго адчыненага сусвету, так званага, прапаноўваючы нам фаст-трэвел, але тое не так важна.
Важна тое, што гульнявы Ісус тут літаральна паказваецца як нейкі юдэйскі маг-прапаведнік, бо ён свае цуды, які адчыняюцца за кошт праходжання простенькіх галаваломак на тэму старога запавета ў раю, кастуе ў пэўных лакацыях за поінты веры, якія самааднаўляюцца за кошт малітвы. Неабходна гэта не толькі для таго, каб прасоўвацца далей па сюжэту, але і для таго, каб фарміць колькасць веруючых паслядоўнікаў. Праўда, навошта, я так і не зразумеў. Ды і яшчэ і Святы Дух тут паказаны ў ролі унутрагульнявога шляхаводцы, з якім Ісус размаўляе на ты. І гульня скончваецца толькі на укрыжаванні. Пра ўваскрашэнне Ісуса мы дазнаемся толькі з чытання кніжкі. Тут, канешне, цікава пададзены моманты спакушэння Ісуса д'яблам, але агулам гульня даволі сумнёўная, як і для дэфолтнага геймера, так і для веруючага геймера. Бо яна літаральна сімулятар шпацыраў з дыялогамі ў дусе Старфілда на першых днях рэліза і таннымі катсцэнамі, хаця сама ўвага да дэталяў выклікае пашану. Але гэтыя механікі з чаруючым Ісусам за веру і раздрабленнем Троіцы выклікаюць недавер ужо хрысціянскі. Хаця водгукі ў гульні збольшага пазітыўныя, але ў даволі вузкай аўдыторыі. Таму і праектик унікальны. Ён не даціскае з усіх бакоў, але нейкую аўдыторыю мае, што для мяне прыватна дзіўна. Але тое не адзіныя сімулятары Ісуса. Першым такім лічыцца Facebook гульня «Падарожжа Ісуса», але тая была... Ведаеце, такія вясёлыя фермы з сюжэтам, дзе ты павінен нафарміць рэсурсаў, каб порцыю кантэнта атрымаць. Памятаеце, так? Дык вось, гэтая гульня з той жа катэгорыі. Пасля існавала ізаметрычна піксельна Ісус Христос RPG, хаця тое я бы дакладней апісаў як JRPG па механікам. Па сутнасці той жа самы пераказ Бібліі, у якім здольнасці Ісуса паказалі як магію, залежную ад веры. Але ў адрозненне ад мінулых выпадкаў тут далі яму яшчэ магчымасць змагацца з дэманамі, а не абстрактна іх станложыць. І тут можна заўважыць, што хрысціяне пры стварэнні сваіх гульняў не цягнуліся стварыць класічны God Sim, бо выпадкі такія рэдкія, ды і па зместу яны не самы хрысціянскі. Бога айца сімуляваць яны не спрабуюць нават там, дзе тое можна было бы паспрабаваць. Выпадак такі толькі адзін быў. Але дэлегуе геймплей нейкім падначаленым анёлам. А Бога Сына, то бы Христа, сімулююць не праз РТС жанр, як звычайныя God Sim, а праз нейкія каля РПГшныя гульні, якія часцей з'яўляюцца інтэрактыўным пераказам Евангеліяў ад першага твару з рознай ступенню дапушчэння. Але ўсё гэта не ратуе іх ад тых праблемаў, якія я апісаў вышэй, ці спрэчны зместу, ці нізкая якасць, а часам пры спробах усядзець на дзвюх крэслах адначасова і тое, і другое. Пры ўсім гэтым нейкая мізерная аўдыторыя ў гэтых гульняў існуе, але далёка ад той колькасці, якая бы задавальняла камерцыйна распрацоўшчыкаў гэтых праектаў. Для нас жа што важна будзе ва ў гэтым усім? Да тое, што хрысціяне хаця і не сімулююць Бога як чараўніка на хмарцы, але Ісус тут чараўнік ад веры, такі ж самы. Ад гэтай дэтэрмінацыі яны не збеглі, хаця і рэалізоўваюць патэрн у іншым жанры. Прынамсі, не абгрунтоўваюць тое не хрысціянскай метафізікай, бо яны проста гэта ніяк не абмяркоўваюць і не абгрунтоўваюць. А на гэтым моманце я прапаную вам перайсці ўсё ж такі да вынікаў, бо і так шмат вады збегла. Такім чынам, мы пабачылі, што тыя гульні, якія мы звычайна ідэнтыфікуем як сімулятары Бога, своеасаблівы РТС-кі і галаваломкі з выглядам зверху, дзе мы прымяраем ролю невядомага Бога, звычайна апісваюць гэтага самага Бога даволі спецыфічна. Спецыфіка гэтая вынікае з таго, што спачатку ў гульнявы сусвет інтэгруюцца магчымасці Бога, тое, што ён будзе рабіць цягам геймплея. А гэтыя магчымасці часцей за ўсё зводзяцца да механікаў, падобных да механікаў магіі, дзе поінты маны замяняюцца на веру. Апошняе, дарэчы, з'яўляецца таксама і фактарам, дзякуючы якому самі богі працягваюць сваё існаванне, што робіць іх залежнымі ад інтэнцыяў вернікаў і вымушае іх весці паміж сабой барацьбу за ўвагу апошніх, часам не самымі этычнымі спосабамі. Пры гэтым у большасці выпадкаў сутнасць саміх гэтых багоў і іх вучэння
апынаецца таямніцай, якая чыста лагічна апынаецца тоесна нейкаму аналагу неаплатанічнага натуралізму. Калі, праўда, самі гульні не сцвярджаюць іншага, але такія гульні тут часцей выключэнні. Таму і Бог тут містычны ў сутнасці, але праяўлены фактычна як абмежаваны і залежны ад веруючых агрэсіўны чараўнік. І хаця фармальна з'яўляецца ён вышэйшай істотай ці нейкі надчалавечым механізмам, але ён у сутнасці сваёй даволі чалавечны. У чым гэтыя гульні адпавядаюць агульнаму відэагульнявому трэнду. Але гэты вобраз кантрастуе з вобразам Бога ў так званых хрысціянскіх сімулятарах Бога. І хаця хрысціяне не цягнуцца сімуляваць напрамкі Бога айца з абмежаванняў яго апафатычных і катафатычных апісанняў, дэлегуючы яго паўнамоцтва істотам больш прыземістым, з-за чаго іх строга, акрамя аднаго выключэння, і нельга называць сімулятарамі Бога, але патэрн чараўніка-кіраўніка захоўваецца. Іншым чынам прадстаўлена сітуацыя з так званымі сімулятарамі Ісуса, бо яны ўяўляюцца ўжо не РТС-камі, але чымсьці накшталт лінейных адвенчур, нягледзячы на пазіцыянаванне як ралявыя гульні, у якіх мы праходзім евангельскую гісторыю ці каля евангельскую гісторыю ад першага твару. Аднак нават у них Ісус уяўляецца залежным ад веры вернікаў чараўніком, нават не кажучы ўжо аб тым, што гэтыя гульні не могуць адэкватна адлюстраваць канцэпцыю Троіцы, расчэпліваючы яе на розных персанажаў, за чаго вобраз Ісуса прапаведніка з чарамі толькі ўзмацняецца. І гэта мы яшчэ не прыгадваем камедыйныя ілюстрацыі. Тым не менш, гэтыя саступкі не робяць гэтыя гульні масавымі і папулярнымі. Яны застаюцца справай шэрагу аматараў, што пацверджвае наше агульнае заключэнне пра ўзаемаадношанне моцнай дагматыкі і гуллівай прыроды лічбавых аргадычных тэкстаў. А зараз я хачу вам падзякаваць за тое, што вы даглядзелі гэтае відэа да канца, мае шаноўныя слімачкі. Мне ад гэтага вельмі прыемна, а калі і вам было прыемна глядзець гэтае відэа, то заклікаю вас да распаўсюду і ацэнкі гэтага відэаматэрыялу, бо хочацца, каб мага большая колькасць людзей пазнаёмілась з маёй творчасцю. Разам з тым заахвочваю вас і паглядзець папярэднія відэа, каб замацаваць сённяшнія вынікі лепей, а таксама падпісацца на мой канал, калі вы хочаце пабачыць ужо новыя відэа. А каб не згубіцца і ведаць актуальны стан маіх навуковых вышукаў, раю вам падпісацца на мой тэлеграм-канал. А калі вы захочаце мне аддзячыць за мае навуковыя даследаванні, то можаце разглядзець розныя варыянты платнай падпісцы на Патрыёне ці функцыю аднаразовага донату на Buy Me a Coffee, а таксама Patreon ці Streamlabs. Вашы ахвяраванні так ці інакш будуць падтрымліваць мяне і коцікаў сытымі, а значыць стабільны выход контенту таксама. А на гэтым на сёння ўсё. Таму беражыце сябе, слімачкі, а я папоўз па сваім смаўжыным справам. Да сустрэчы!